Касі. Ой, дякую. А мені? І тобі відомо. Дякую. І про себе не забудься, Настя. Відомо. Гляди. Доброго ранку, сябри. Салют, дівчинки і хлопчики. Усім привітання, а у нас чаювання. Ага. Повідайте, який сьогодні день? Міжнародний день чаю. Ось ми і вирішили відзначити його кубочком духмяного солодкого чаю. Смакота. До речі, а хто і коли придумав чай? Я ведаю, читав недавно. Так розказуй хочей. Радзіма чая, Китай. Там навучиліся заварваць гэты напой яшчэ ў далёкай-далёкай старажытнасці. Нават легенды пра яго ёсць. Правда? Якія? Адна расказвае, што чай стварыў не хто-небудзь, а сам гаспадар неба, сонца. Ого! Але ён доўгі час старанна захоўваў ад усіх тайну яго заварвання. Дык што ён, з кнарам быў? Выходзіць, што так. А як же тады людзі навучыліся рабіць чай, калі гаспадар неба ім не расказваў? Пра гэта распавядае другая легенда. Даўным-даўно адзін кітайскі імператар падчас паходу загадаў нагрэць вады ў кацялку. І туды выпадкова трапіў ліст чайнага дрэва, што расло побач. Калі імператар пакаштаваў напой, ён яму вельмі спадабаўся. Некалькі чайных дрэўцаў выкапалі і пасадзілі каля палацу. З тых часоў чай і стаў любімым напоем многіх народаў. А гаспадар неба застаўся з носам. Няма чаго шкадаваць людзям чаю. О, а я яшчэ ведаю, што чай бывае розны. Чорны, зялёны, чырвоны. Так, яго яшчэ і гатуюць па-рознаму. У Англіі, напрыклад, любяць дадаваць малако. А я вельмі люблю яго з варэннем піць ці з мёдам. А я з лімонам. А я усе чаі люблю. І хопіць размаўляць. Вы вон усё выпілі, а мой чай астыў. Ну, не сярдуй, Лесічак, я табе гараченькага налью. І мне яшчэ можна? Вядома. Будзем чай піць і мульцік глядзець. Давайте. А зараз час падвесці вынікі нашага конкурса «Ці верыце вы?». Бачыце, колькі лістоў нам прыйшло? Так, шмат. А якое пытанне было? Мы прасілі адказаць, ці праўда, што ў тундры растуць грыбы вышэйшыя за дрэвы. Няўжо такое можа быць? Можа! І нашы гледачы адказалі правільна. Вось, напрыклад, што напісаў Раманішын Артемій з аграгарадка Лясны Мінскага раёна. Я веру, што ў тундры растуць грыбы вышэйшыя за дрэвы, таму што там вельмі холадна і дрэвы растуць маленькія. Які малайчынка Артемій. А вось яго малюнак. Прыгожы! А яшчэ нас парадавала правільным адказам і добрым малюнкам Анісавец Аня з аграгарадка Ждановіча Мінскага раёна. Бачили, який пригожий грибок з лістиком на шляпці? Ага. А вось такі цудоўны малюнак даслалі нам Саша і Святлана Жук з Мінска. Тут і алень, і зайка, і ліса. І гриби вышэйшыя за дрэвы. А Казлоўская Паліна з горада Ліда Гродзенскай вобласці таксама вельмі пастаралася. Вось які ў яе малюнак. Ой, цудоўны! Але болей за ўсіх нас уразіла кумава Вікторыя з Мінска. Яна намалявала ажно 3 вялікія малюнкі. Ух ты, колькі грибоў, Вікторы! І ўсе вышэйшыя за дрэвы. Таму
менавіта ёй мы і аддаем перамогу у нашым конкурсе. Віншуем тебе, Вікторія. Чакай прыз ад нас і часопіса рюкзачок. Хутка ён да цябе прыйдзе. А ўсе астатнія дзеткі таксама малайцы. Дзякуй вам за лісты, сябры. Таму сёння для вас і для ўсіх нашых гледачоў цікавы мультфільм. Далей. А давайте вучыцца складаць прыпеўкі. А што гэта такое? Гэта такія вясёлыя спевы, калі ў некалькі радкоў трэба ўкласці смешную гісторыю. А можна прыклад? Калі ласка. Верабей сидит на плоте, скача, потешается. Над котами верабей только и насмехается. Здорово! Это потому, что верабей вельми спрытный, и коты ему не страшные. Так и есть. А хто прыдумвае прыпеўкі? Прыпеўкі – гэта від народнай творчасці, таму прыдумаць іх можа любы. Значит, и мы можем. А чаму не? Я хочу скласти прыпеўку. Я! Давайте паспрабуем. Про наше добраранкаўскае жыццё. Цур, я першая. У мяне ўжо ёсць ідэя пра Лесіка. Пра мяне? Цікава паслухаць. Так. Лесік кажа, што гатоў з'есці сотню пірашкоў. Ды на шостым ён спыніўся, сам не рад, што пахваліўся. Было такое. А ты, Кася, не забылася? А хіба такое забудзеш? Ну, добра. Тады і я пра цябе прыдумаў прыпеўку. Ну, паспрабуй. Зараз. Кася любіць задавацца і прыгожа апранацца перад люстрам цэлы дзень, можа завіхацца. І... Няправда. Я цэлы дзень перад люстрам не кручуся. А хто аднойчы так і рабіў, нават гуляць не пайшоў? Ну, так гэта я на дзень нараджэння збіралася. Кася, Лесік же не хотел тебе покрыўдзіць. Прыпеўкі павінны быць крыху задзірлівымі. Ты ж з мяне таксама кпіла, але я не пакрыўдзіўся. Так, не пакрыўдзіўся. Ну, так і я не буду. Але мы пра цябе, Настя, яшчэ прыпеўку не праспявалі. Калі ласка, цікава паслухаць. Я пачну, а ты падхоплівай, добра? Добра. Настя ў школу праспала, валасоў не запляла. Распужала ўсіх катоў раскудлачаным хвастом. Смешна, але гэта няправда. Я заўсёды школу акуратна хаджу. Настя, ты ж сама казала, што прыпеўкі павінны быць задзірлівыя. І крыўдзіцца на іх не трэба. Я разумею, але мне ўсё роўна крыху крыўдна. Ну, прабач. Мы ўсе ведаем, што ты ў нас прыгажуня. А каб падняць табе настрой, прапаную працяг мульціка паглядзець. Ну, добра, давайте. Цікава, чым гісторыя пра зайца скончылася. Лесік, дай мне вунь тую цацку. А дзе ветлівыя словы? А на што яны? Надакучыла. Кожны дзень калі ласка, да дзякую. Хіба нельга без іх пражыць? Мусіць можна, але што тады будзе? Меней слоў, болей справы, вось што будзе. Думаеш? Ну, добра, хай будзе па-твойму. Што? Што яны там задумалі? Пачынаем? Пачынаем. Гэй, ты там! Гэта ты мне? Табе. Падсунься, мне месца мала. А, да добра. Яшчэ падсунься. Яшчэ падсунься. Ай, осторожней! Не заяц, а мядзведь нейкі. І нават прабач не сказаў. Ой, якая класная цацачка. А дазволу попросить. На што? Ты сама адмяніла правілы ветлівасці. Отдай. Не аддам. Ну, мне так зусім не падабаецца. Адзін штурхаецца і прабачэння не просіць, а другая без дазволу ўсё бярэ. Але ж ты сама так хацела. Ну, я просто не разумела, якая ад ветлівых слоў карысць. А
а цяпер бачу вялікая. Вельмі непрыемна, калі табе іх не кажуць, нібы не паважаюць. Таму гэта хопіць ужо. Мы не чуем галоўнага. Калі ласка, прабачце мне. Вось гэта ўжо іншая справа. Вядома, мы прабачаем, дзяўчынкі і хлопчыкі. А вы не забывайцеся казаць сваім родным і сябрам ветлівыя словы. І не толькі ім. З усімі трэба быць ветлівымі. Не забывайцеся пра гэта. І я назаўсёды запомню. А зараз час развітвацца. Сустрэнемся зранку. У нашым добраранку! Бывайце!